Заслужаныя ўзнагароды. У рэгіёнах Беларусі працягваецца ўручэнне ордэнаў маці. Згодна з указам прэзідэнта Беларусі, з пачатку года 57 жанчын з Брэсцкай, Гомельскай, Гродзенскай і Магілёўскай абласцей узнагароджаны такімі ордэнамі. Высокадзяржаўныя адзнакі ўдастоена і шматдзетная жыхарка Смаргоншчыны. Указ президента Республики Беларусь номер 79 от 26 лютого 2020 года за нарождение и выхование 5 и больше детей вознаградить орденом матери. Вот этот орден матери, мы вас в присутствии наших служб вас поздравляем. Прадстаўнікамі Смаргонскага раённага савета дэпутатаў ганаровая ўзнагарода была ўручана Анжэле Цяшкевіч. Яна з'яўляецца маці чатырох дачок і сына. Іх выхаванне жанчына лічыць сваім прызваннем і галоўнай справай жыцця. Шматдзетных сем'яў, упэўнена Анжэла Цяшкевіч, павінна станавіцца больш і ўласным прыкладам даказвае, што ў дзецях сапраўднае жаночае шчасце. Адзін ребёнак это будешь его баловать, все, а здесь и как-то и скучновато уже с одним, а здесь как много, не знаю, мне скучать некогда. Везде все надо успеть, всех досмотреть,